У кнізе літаратурнай крытыкі і ўспамінаў «Спавядальнае слова» Дзмітрый Бугаёў напісаў: «У духоўным жыцці кожнай нацыі асабліва вялікая роля належыць сумленнай літаратуры. Убачыць і адчуць сумленнае, праўдзівае, духоўнае, даць максімальна шчырую і аб'ектыўную ацэнку літаратурнаму твору, творчай асобе – асноўныя крытэрыі, якімі вызначаюцца даследаванні прафесара Беларускага дзяржаўнага універсітэта Дзмітрыя Яковлевіча Бугаёва. Кожная яго кніга – своеасаблівы экскурс, які часта адкрывае знаёмыя творы па-новаму, уражвае глыбінёй меркаванняў, пільнасцю мастацкага зроку аўтара, лагічнай абгрунтаванасцю высноў. Дзмітрый Бугаёў – выдатны педагог, чые меркаванні і парады з удзячнасцю бяруцца на ўзбраенне студэнтамі-філолагамі, будучымі настаўнікамі. Гэта відаць з курсавых і дыпломных работ, з дысертацыйных даследаванняў. Яго праніклівы аналітычны позірк заўсёды па-майстэрску арыгінальны і цікавы, а заўвагі адэкватныя, віртуозна дасканалыя. Навуковыя даследаванні Дзмітрыя Бугаёва – гэта ўжо неадлучная, арганічная частка беларускага літаратуразнаўства, класічныя ўзоры айчыннага крытычнага жанру. Яны вызначаюцца справядлівымі, незалежнымі ад сацыяльных абставін меркаваннямі, мудрай дальнабачнасцю. Новая кніга, выдадзеная напярэдадні 75-гадовага юбілея Дзмітрыя Бугаёва, мае назву «Служэнне Беларусі». Гэтую назву можна цалкам аб'ектыўна суаднесці з усім жыццёвым і творчым шляхам, пройдзеным прафесарам Бугаёвым, на працягу якога ён назапашваў каштоўныя назіранні, вопыт, духоўны плён з той актыўнай грамадзянскай пазіцыяй, якую займае ён сёння. Нарадзіўся Дзмітрый Яковлевіч Бугаёў 12 студзеня 1929 года у вёсцы Сычык Крычаўскага раёна Магілёўскай вобласці у сялянскай сям'і. Наўрад ці ўяўлялі сабе бацькі, які жыццёвы шлях чакае сына, колькі зробіць ён для Беларусі, для людзей, для айчыннай літаратуразнаўчай навукі. Не ведалі таксама і таго, што самыя славутыя пісьменнікі назавуць яго адным з лепшых літаратурных крытыкаў. Гэта ўсё было яшчэ наперадзе. А пачыналася ўсё са звычайнай сялянскай хаты. З маці Агаф'і Антонаўны, з бацькі Якава Акімавіча, якога вельмі рана забраў сталінскі гулаг. Знаўца беларускай літаратурнай класікі, карыстаючыся нават гэтымі анкетнымі данымі, лёгка ўявіць асяроддзе, у якім выхоўваўся будучы настаўнік здольнай моладзі, перашкоды і цяжкасці, з якімі сутыкалася тагачасная таленавітая моладзь. Прага быць патрэбным свайму народу, здзейсніць мару вясковага люду аб высокай асвеце, самарэалізацыі стымулявала гэты парыў і пошук. Пасля заканчэння няпоўнай сярэдняй школы юнак паступае ў Магілёўскае педвучылішча. Затым вучыцца на факультэце мовы і літаратуры Магілёўскага педінстытута. Ужо ў студэнцкія гады выразна выявілася схільнасць да навукова-даследчай працы. Бачачы рухавую постаць Дзмітрыя Яковлевіча, яго няўрымслівыя рухі, шпаркую хаду, імгненную рэакцыю на ўсё добрае і нядобрае, прыгожае і брыдкае, што заўважае яго востры позірк навокал, думаеш пра вобраз вечнага юнака, створаны Якубам Коласам у вершы «Наперад». Гэты верш прысвечаны такім, як Дзмітрый Бугаёў, апантаным шукальнікам ісціны, вандроўным пілігрымам. Ён – бліскучы лектар і прапагандыст роднага слова, пра якога ў славутым сказе пра Лысую гару вобразна і з несумненнай сімпатыяй сказана: «Змітрок рыўком пайшоў наперад, адкашляў хрыпку на хаду, і з развароту, без паперак, абрынуў шквал на грамаду». Байцоўскі характар і грамадзянскі тэмперамент штурхалі ў бок эпіцэнтра літаратурна-творчага жыцця, дзе вырашаўся лёс гуманістычных працэсаў у краіне і адбывалася маштабнае адкрыццё рэчаіснасці.
У выніку Дмітрый Бугаёў стаў навуковым супрацоўнікам Інстытута літаратуры Акадэміі навук Беларусі, дзе лёс яго звёў з Алесем Адамовічам, Віктарам Каваленкам, Міколам Грынчыкам, Васілём Жураўлёвым, Міхасём Ярошам і іншымі знакамітымі навукоўцамі. Маё пакаленне расло ў засені магутнай кагорты шасцідзесятнікаў, крытыкаў, навукоўцаў, выкладчыкаў. Постаць Дмітрыя Яковлевіча заўважалася адразу. Па-першае, ён вельмі мабільны, рухавы чалавек. Рэакцыя яго заўсёды нечаканая. А самае галоўнае, што ён рэагуе і на жарт, і на цікавую думку, на досціп. Бо ён і сам вельмі дасціпны, мудры чалавек, і гэта ўсё зразумела. Але мяне асабіста вельмі заўсёды цікавіла яго рэакцыя на добрае і злое, што адбывалася навокал. Тое, што не ўкладвалася ў агульнае ўяўленне пра сённяшні свет, пра чалавека. Дмітрый Яковлевич з тых, хто не адмоўчваўся, не хаваўся за спіны іншых. Ён заўсёды выказваўся адкрыта, шчыра, дасціпна, ярка, мудра. Гэта выдатная якасць Дмітрыя Яковлевича. Наогул у яго асобе вельмі багата такіх рысаў, якія мне даспадобы. Напрыклад, калі казаць пра яго як пра навукоўца, то мне вельмі падабаецца яго любоў да дакладнасці ва ўсім. Ён імкнецца абапірацца на факты, не выдумляць, не фантазіраваць, а менавіта пасядзець над архівамі, над рукапісамі, над тэкстам твораў і тады ўжо рабіць свае высновы. Піша ён вельмі хутка, таму што ў яго ўсё спее ў свядомасці, абдумана загадзя. Ён адгукаецца на многія рэчы раней, чым, скажам, літаратурная моладзь, якая як бы ўжо па свайму ўзросту і па сваёй пазіцыі ў гэтым літаратурным свеце павінна рэагаваць вельмі шпарка. А Дмітрый Яковлевич, ён не прапусціў ніводнай яркай з'явы ў нашай літаратуры. Напрыклад, творы Васіля Владимировича Быкова, ён, здаецца, ніводна з іх не прапусціў, каб не выказацца, не даць сваю ацэнку, не выказаць сваё захапленне, зрабіць нейкія высновы, паставіць у агульны літаратурны кантэкст. Гэтыя якасці яго як навукоўца мне вельмі блізкія. Блізкае мне і тое, што ён сочыць за ўсім, што адбываецца не толькі ў нашай класічнай літаратуры, што адкрываецца нанова, але і што сёння адбываецца. Літаратурная моладзь яго заўсёды захапляе сваёй энергіяй, навізною. Уражанне такое, што ён не толькі сам такі чалавек, поўны энергіі, але і ад яго яна зыходзіць, і да яго ідзе, бо моладзь, яна, конечно ж, глядзіць наперад, у перспектыву, і таму зарадка такая узаемная адбываецца. Я мог бы казаць пра яго і як асобу, якая сама па сабе цікавая. Напрыклад, даводзілася аднойчы ехаць больш за 2 гадзіны на радзіму Алеся Адамовіча. Побач мы сядзелі і прагаварылі всю дарогу. Больш ён расказваў, а я слухаў пра прышчэпкі ўсякія, пра сад, пра яблыні і грушы. Гэта яго хобі, яго захапленне. Усё жывое у жыцці, у літаратуры, у людзях яго заўсёды цікавіла, захапляла. Я рад, што з ім маю справу, што мы працуем разам, робім адно і тое ж.
ён для мяне асабіста з'яўляецца узорам жыццёвых паводзін, вельмі прынцыповых, вельмі гуманных. І гумар яго таксама мяне заўсёды прываблівае. Дай Бог яму здароўя, доўгіх гадоў жыцця, творчасці, плённай, аптымізму. Кандыдацкая дысертацыя Дмітрия Яковлевича была прысвечана прозе Міхася Лынькова. Пасля выйшла кніга «Шчодрае сэрца пісьменніка», заснаваная на матэрыяле дысертацыйнага даследавання. Першая яго кніга атрымала каля дзесятка зычлівых водгукаў у рэспубліканскім друку. Выступаць у друку Дмітрий Бугаёў пачаў з 1957 года. Слова гэтага майстра пяра адразу стала адметным, надзённым і ўжо ніколі не страчвала актуальнасці. Літаратурныя праблемы і пытанні, якія траплялі пад увагу крытыка, не толькі пільна ім разглядаліся і годна вырашаліся, але часта вызначалі арыенціры далейшага руху, спрыялі выпрацоўцы новых метадалагічных падыходаў да асэнсавання літаратурных з'яў. У сваіх кнігах Дмітрий Бугаёў выяўляе грамадскія і эстэтычныя ідэалы, уласцівыя такой унікальнай у нашай гісторыі з'яве, як пакаленне шасцідзесятнікаў, што мэтанакіравана сцвярджала прыярытэт агульначалавечых і нацыянальных каштоўнасцей у духоўным руху грамадства. Ужо самі назвы кніг адметныя і вельмі характэрныя для асобы Дмітрия Яковлевича. «Шчодрае сэрца пісьменніка», «Шматграннасць», «Вернасць прызванню», «Талент і праца», «Чалавечнасць», «Арганічнасць таленту». Мабыць, характарызуючы творчасць літаратурных мастакоў, падтрымліваючы і стымулюючы іх справядлівым словам, крытык не задумваўся аб тым, што ў вялікай ступені характарызуе самога сябе. А час паказаў, што шчодрае сэрца і талент, шматграннасць і чалавечнасць, працавітасць і вернасць прызванню уласцівыя ў поўнай ступені яму самому. Літаратурна-крытычныя нарысы, літаратурныя партрэты, палемічныя артыкулы, рэцэнзіі, падручнікі і дапаможнікі для ВНУ, падручнікі для 9 і 11 класаў сярэдняй школы ў сааўтарстве, што выйшлі з-пад пяра Дмітрия Бугаёва, заўсёды на ўвазе чытача. І не толькі чытача-прафесіянала. Аўтарскі стыль, па-мастацку арыгінальны і зразумелы, як кажуць, чытэльны, успрымаецца лёгка, даходліва і цікава. Таму кнігі папулярныя і сярод вучняў, і сярод студэнтаў, і сярод настаўнікаў. Паэзія Максіма Танка, Уладзімір Дубоўка, Максім Гарэцкі, Васіль Быкаў. Кнігі, якія даўно сталі настольнымі не толькі ў прафесійных філолагаў, але папулярнымі і ў звычайнага чытача, таго, хто цікавіцца гісторыяй Беларусі, постацямі, што пакінулі след у гэтай гісторыі. Няўрымслівым, бескампрамісным у ацэнках літаратурных і грамадскіх з'яў назваў Дмітрия Яковлевича пісьменнік Іван Чыгрынаў. Яны, землякі, неаднаразова сустракаліся і ў родных прыдняпроўскіх лясах, і в аўдыторыях Магілёўскага педагагічнага інстытута, які сёння набыў статус універсітэта. З удзячнасцю сустракаюць напісаныя Дмітрыем Бугаёвым Янка Брыль, Вольга Іпатава, Рыгор Барадулін і іншыя беларускія пісьменнікі. Асаблівае месца у навуковай дзейнасці Дмітрия Бугаёва займаюць кнігі пра Васіля Быкава. Заўсёдная гарачая падтрымка крытыка выклікала ў пісьменніка шчырую удзячнасць, пра якую ён сказаў і ў сваёй апошняй кнізе «Доўгая дарога дадому». У апошнія дні свайго жыцця з вялікай удзячнасцю згадваў Дмітрия Яковлевича Іван Меліш. За апошнія дні парадавала па-сапраўднаму адно – артыкулы, цэлых 3, вялікая работа пра маю творчасць Дмітрия Бугаёва. Даўно не чытаў пра творчасць такога добрага і, галоўнае, талковага слова.
Здаецца, я недарэмна жыў і пакутаваў у літаратуры. Гэтыя словы з'яўляюцца найвышэйшай ацэнкай творчай дзейнасці прафесара Бугаёва, чалавека прынцыповых перакананняў, якія ён адстойвае бескампрамісна, кіруючыся толькі сумленнем і праўдай. У кнігах Дмітрыя Яковлевіча навуковы падыход спалучаецца з папулярнай манерай выкладання, разлічанай не толькі на прафесіяналаў, але і на ўсіх, хто цікавіцца творчасцю забароненых і забытых, у тым ліку і жывых класікаў. На той час гэта былі кнігі-адкрыцці, якія ўбіралі ў сябе вынікі архіўных пошукаў. Такой, напрыклад, была кніга «Максім Гарэцкі», што з'явілася адразу пасля рэабілітацыі рэпрэсіраванага пісьменніка. Другое выданне гэтай кнігі выйшла ў 2002 годзе. Дмітрый Яковлевіч заўсёды жаданы госць на традыцыйных гарэцкіх чытаннях разам з выдатнымі дзеячамі беларускай культуры Радзімам Гаўрылавічам Гарэцкім, Нілам Гілевічам, Сергеем Законнікавым, Алесем Пісьмянковым і іншымі. Дмітрый Бугаёў – член міжнароднай арганізацыі літаратараў беларускага пэн-цэнтра. Пра шырыню яго творчых інтарэсаў сведчаць і публікацыі апошняга часу. Кнігі «Спавядальнае слова» 2001 года, «Служэнне Беларусі» 2003 года. Дмітрый Яковлевіч – жаданы госць і ў сённяшняй студэнцкай аўдыторыі. Што урэшце вяло, вядзе і несумненна будзе весці талент Дмітрыя Бугаёва, што будзе прадвызначаць яго працу, працаздольнасць, працавітасць, конечно ж, служэнне Беларусі. Вот цяпер я хацеў бы пасля гэтага даць слова прафесару, лаўрэату дзяржаўнай прэміі імя Якуба Коласа, выдатнаму крытыку, вядучаму, галоўнаму крытыку літаратурнаму Беларусі, цудоўнаму чалавеку, вы самі ўбачыце з яго выступлення, аратару выдатнаму, красамоўцу і многае іншае Дмітрыю Яковлевичу Бугаёву. Калі ласка, Дмітрий Яковлевич. Дорогий Вячеслав Петрович, ты так меня расхвалил, что коли на вот 10-я частка это правда, то есть я оправдаю 10-ю частку, то и то уже будет нормально, и то жить можно и далее. А теперь я вот что хотел сказать. Дорогие сябры, дорогие наши коллеги, у моем житті сустракаліся самые лепшие люди, люди мужные, люди правдивые, люди сапраўдныя, и письменники, и не только письменники. Вот самая опошняя у меня книжка, это называется «Служение Беларуси». Вячеслав Петрович говорил, что тут и до меня это можно прикласти. Дякую, Вячеслав Петрович. Я думаю, что все мы так ці иначе імкнемся служить Беларуси. Вот сярод гэтых пытанняў ёсць и такое пытанне, что объединовывая наших письменников вот тут и письменников диаспоры. Я скажу, не вагаючыся, объединовывая любовь до Беларуси. У нас были самые нападки там на Арсеньева, говорили, такая-сякая, гэткая. А там, дарэчы, перапіску быў ужо і тады, калі это лічылася і вельмі небяспечным. Читаешь Лариса Гениуш. Ну, Арсению возьмем. Яна сама русская по национальности, але засвоила белорусскую культуру и стала по духу белорусской. И у нее вот эта любовь, яна абсолютно супадае з нашей любовью. То есть в этом сенсе, объединовывая усіх сыноў Беларусі, дзе б яны не былі, якіх бы поглядаў не прытрымліваліся, вот это любоў да Беларусі, служэнне Беларусі. И мы все імкнуліся это рабіць. Так вот, это мое служение Беларусі, яно пачынаецца артыкулам, які называется, ну тут Вячеслав Петрович говорил, але я яшчэ таксама трошки скажу. Тут у мяне ідзе Быкаў, Колас, Вацлаў Ластоўскі, дарэчы, адзін з выдатных пісьменнікаў, якіх бальшавікі замардавалі, знішчылі, Владзімир Дубоўка.
О, з Дубовком я Дубовку добра ведаю, і веселий був дід, значить, і з ним можна було і чарку взяти, і так він розказував, вельми цікаво. А борода яка шиковна була, а очі молоді, сині такі, а походка яка була. Могутный человек, а загинул выпадково, пошел там где-то с горки напрямую и послизнувся в Москве. И поломал шейку бедра, и потом, значит, сердце не вытримало в час операции. Ну вот Дубовка. Михайло Зарецкий, так само выдатный письменник, которого большевики расстреляли. А я йому вдячний, це про Кондрата Крапиву, так само можна було много чого доброго сказати. Ну, Михайло Слоньков, серце його, справді, було щодре, це так він називається, воно так і було. Він був добрейший чоловік. Некілька згадок про Івана Мележа. Мележ для нас був один з кумирів, безумовних кумирів, після Полеської хроніки. Як з'явилася Полеська хроніка, тоді ми стали його найпершими прихильниками. І сам він добре відносився до людей, і мені вельми много допомагав. І там, коли які посади в Союзі письменників мав, посады не платят, не те, что где гроши платят, а просто громадские. Ну, все ровно же посады, там я был в старшине секции критики, скажем, в Москве был совет по критице, Мележ мне там пробил место. Одним словом, всякие такие завсёды прихильно ставятся. Я тут про его пишу. Про человечность Пимена Панченки, и это правда. Я ще раз про Миколу Лобана вельми добре ведав. Про Олеся Адамовича, тут у меня подробязно написано, но про Олеся Адамовича можно написать еще 100 разов больше. Романтичный рыцарь человечности. Это вот у меня артикул про Короткевича называется так. А Короткевич справді был такий романтичный рыцарь человечности. Доброня и спогадливость были его сутностью. Это Алексей Пыщин, выдатный поэт, жил в Могилеве, а поэт был самый першоклассный. Ну, один из самых выдатных, безумовно. Что тут еще назвать? И он жил сумленно без оглядки. Это Ригор Шимашкевич. И он был еще студентом, а их лекции читал. И, значит, мы уже тогда с ним познакомились. И он, правда, чарку любил, и я не отмовлялся. В молодости я в этом сенсе был достаточно моцный, и, як той казав, отмовляться не отмовлялся николи. Ну, Ригор Шимашкевич был, конечно, такой человек. И он начальство его вельми не любил, а он был такой незалежный, мог лекции пропускать. Я читал на их курсе лекции, а пришлось с ним познакомиться впервые в книжном магазине. Ну, он как раз книжник великий был. И он немного написал, але справдной прозы, в тем лику его есть повесть «Сатиричная батька в Коловроте». Там он написал про некоторых наших выкладчиков. Боже мой! Ну, он не называет их там конкретно, але прототипами взял. Боже мой, яких я на собак на його вешали. А он был хороший хлопец. На жаль, так ніяк випадково загинув. Може самогубство, а може просто неосторожний ніякий крок. Одним словом, його життя трагічно оборвалося. Але вельми ж він хороший хлопець був. Без усякого вот такого випендрювання, вибачайте за такое слово, без подлизывания. Соправдный хлопец был. Поэтому мне так и написано. Он жил сумленно, без оглядки. Еще один артикул «Летутенница на сквозняках эпохи». Это Женя Янищец, поэтесса, ровный которых сярод жанчин, который сярод жанчин нема, я думаю. Я думаю, что во всей белорусской литературе за всю историю існування нема другого лирика, який б так тонко выявил жаночую душу. «Позови меня, позови, 100 дорог ляжет за плечима». Починається все з любви, і інакше життя немагчимо. Хіба не видатно это написано? Михайло Славченко, который любил читать верши студентам перед лекцией, и читал он их добро, и сам он так гляделся артистично. По-моему, он верши читал левшим лекций. Ну, так, значит, ну, это жалко, конечно. Так вот, он одразу выучил хорошие верши, и этот верш Янищец выучил, я одразу на лекциях давал студентам, это завсёды с поспехами шло. Я Янищец по перших вершах одразу зауважу, а ще до книг еще, яка на поэтеса, и писал про ее с любой нагоды, абсолютно все ее книжки, которые выходили при ее житті, я рецензовал. А это вот уже артикул «Летутенница на сквозняках эпохи». Это как бы заключный артикул подведения всего того, что я ведал про Янищец. И я вам хочу сказать, что, ну, конечно, я старался, как бы прогучала что-то, якая на справді была выдатная поэтесса. Коли хоть трошки мне удалось это зробить, то я думаю, чуть можно, что на справді выдатная поэтесса. Ну, это и по ее вершах. Теперь еще у меня артикул про Геннадия Буравкина. Называется «Матчино слово допомагало мне». Геннадий Буравкин – это хороший поэт и человек вельми мужный.
І, до речі, дзе не працаваў, усюды добра працаваў. Ён быў некалі, значыць, старшыня камітэта па раду і тэлебачанню, здаецца. Ён там беларускую мову ўводзіў. Ён быў корэспандэнтам «Праўды», значыць, па Беларусі ад Москвы. Нашых беларускіх пісьменнікаў ратаваў, за Быкова заступаўся і так далей. Адным словом, мужна працаваў. Потым ён быў у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, прадстаўляў Беларусь. Ён і там паказаў сябе сапраўдным міністрам, то есть прадстаўніком Беларусі. Ну, это посада министерская, значит, по значности. А теперь он працуе как публицист, пишет востро, смело, и верши добрые друкуе. И, знаете, мне здаецца, это один из самых наших выдатных поэтов. Я старался и про это написать. Ну, а тут еще один артикул, ничего лишнего, это уже опошнее. Это Олесь Жук. Вельми хороший прозаик. Знаете, что у него хорошее? У нас вот вельми часто бывает, что як человек натрапил на некую такую жилу плодоносную, то и гонить один роман за другим, без конца, это протяги. И бывает, что спыниться не могут. А Жук, не, Жук заўсёды своечасова ставить кропку. Абсолютно докладно, коротко, вот мне это заголовок, ничего лишнего. Таким чином, бачите, эта книга про письменников, якія сапраўды вартыя. Знаете, что яшчэ у мяне было адным з самых галоўных прынцыпаў? Не писать про тех письменников, яких ты не поважаешь. И я не писал это. По крайней мере, когда я письменника не любил, может, и не прав, конечно. Это же, знаете, какая справа. Это мне так сдается, а может, он и варты. Вот мы, скажем, Бровку недолюбливали, имкнулись его спихнуть с посада, когда он был старшиней Союза письменников. Он был вельми долго, так уже надокучилось им. Значит, на одной посаде вельми долго сидеть, это небеспечно. Ну и что? Домоглись мы, что он пошел с этой посады. Он пошел куды? Пошел и створил белорусскую советскую энциклопедию. И она теперь называется «Белорусская энциклопедия» выдавецтва. Имя Петруся Бровки. То есть показал, что он организатор выдатный. Организатора лепшего, чем Бровки, не было. Вот я прямо вам скажу. Тут мы тогда и убачили, что, может быть, и даремно так завзято супроти его воевали. На смену Бровку пришли демократичные письменники, в тым лику Танк, значит, Брыль, Пимен Панченко, Иван Мелеш. Ну, люди, конечно, они не были так, что вот любой поворот одразу витали, кричали «Ура!». В этом сенсе они были, конечно, больше демократичные. Но, как сказать, что на кіраўніцтве Союза письменников больше зрабили, то я бы не сказал. При всей повазе до Танка, до Панченки, до Брыля, той был таки пробивный, что ніхто з ім не мог параўнацца. Вот такая справа. Машэраў яго асабісты чамбр быў. Ну, это все так. Нам не так важно было чаму, але як организатор все-таки, Вячеслав Петрович, что кто не казал, як организатор, лепшей Бровки не было, чем организатора. Кто у нас первую Ленинскую премию отрымал? Бровка. Я тоже не знаю, что он был самый лепший поэт. А первую отрымал. И, до речи, на Ленинскую премию его выбраны добрые верши. Там называется сборник «Одни идут». И нормальные верши выбраны. Вот такая справа. Пахнет собор. Что это, не поэзия? Ладно. Напевно, треба закруглиться, бо без конца буде. Значить, вот эта книжка для меня апошняя, и она на сённяшні дзень апошняя, з выдадзеных. Бо я ще падрыхтаваў книгу про Быкова новую, не скажу, где она будет выходить, пакуль не выйдзе. И я ще падрыхтаваў перевыданне книги Крапивы, рыхтую теперь. Так что, в принципе, я ще собираюсь, коли будет час, мне отпущены паном Богом, то, естественно, нечто будет и при житті выходить. Одним словом, вот такая справа. Но мне шанцевало заўсёды на то, что я имел падтрымку добрых людей, у тым ліку самых выдатных письменников. Одним из таких письменников был Василь Быков. Василь Быков. Чаму я з яго пачаў? Тому что Василь Быков еще недавно зусім пайшоў ад нас. Теперь я пишу успомины про его, там пропоновали мне написать, будут выдаваться книжки успоминов, по книжке успоминов и у нас, и в Москве. Значит, мне пропоновали и там написать, так я вот теперь пишу. И я пригадал, что у некоторых, что мне особливо пошанцевало, что я рано познакомился с Быковым. Как только вышла его первая книжка, значит, это был сборник «Журавлиный крик», там уже была повесть «Журавлиный крик», это уже сапраўдны Быков, выдатный письменник. Я написал рецензию, там мне пропоновали в молодости, и тогда особисто с ним познакомился. Ездил в Гродно, там читать лекции пограничникам, до его заходил.
І ён настолькі мяне ачараваў, можна сказаць, я зразумею, якая-то глыба, які-то магутны чалавек, акрамя таго, што пісьменнік ужо па жаўлінаму крыку па аповесці відаць было, які-то магутны пісьменнік. І ў нас так сталіся адносіны, што, ну, можна сказаць, сяброўскія адносіны. Ён называў мяне сябрамі, мы сапраўды в розных сітуацыях былі, калі ён пераехаў у Мінск, тут і ў яго часта сустракаліся, ён быў вельмі гасцінны чалавек, заўсёды частаваў, а тады, вот, як ён жыў у Мінску, это быў перыяд, калі яго стараліся, улада старалася прылашчыць трохі, значыцца, узнагароды яму давалі, Ленінскую прэмію, выдавалі тады яго якраз багата, і ў нас выдавалі немала. І тады ён жыў адносна добра. Самы такі лепшы час быў у сэнсе забяспечанасці, бо яшчэ ў Гродно тады ён беднавата жыў, зусім яго было двое хлопцаў малых, значыцца, ну і там фасада невялікая была, невялікія яго там былі, тады раскошаў не было. А потым мусіў за граніцу з'ехаць, там жа таксама, конечно, і адарванасць ад радзімы, і адным словом зноў раскошаў не было. А вот гэты час якраз адносна было свабодна ў яго сэнсе матэрыяльным. Ён заўсёды частаваў, там все, што заўгодна было. І мы тады часта ўспаміналі, што вот тады ў Гродно былі маладзейшыя і ўсё маглі, а не было чаго. А цяпер уже ўсё ёсць, это Васіль Быкаў так гаворыць, а ўжо мала што можам. На жаль, так. Так я хочу вот што сказаць, што быў у маім жыцці выпадак, калі можна сказаць, што Васіль Быкаў мяне літаральна выратаваў. Дык вот, калі я папаў туды ў Бараўляны, конечно, моя жонка, яе завуць Ніна Дмітрыўна Корань, яна працавала в інстытуце мовазнаўства, і там яна прымала ўдзел у складанні слоўнікаў розных, яна сустракалася много разоў з Кандратам Крапівою. Адным словом, яе мовазнаўцы добра ведаюць. Так вот, яна тады позвонила Быкаву і сказала, што я туды трапіў, і попросила, каб ён, значыцца, позвоніў туды ў Бараўляны. А знаете, какая там ситуация была? Быков имел такой авторитет, что вот, скажем, его имя выступало как пароль. Когда, допустим, сустрелись два человека, и там называли, высветлилось, что они ведают Быкова, то они уже как бы сябры. А там у меня, значит, загадчик отделения, где я лежал, был как раз великий прихильник Быкова. Ну, когда он доведался, что я союза письменников, он первый, а Василя Владимировича ведаете? Вот я уже ведаю. Я кажу, Зарелки, Симперапи, утомил, все остальное, это мой сябра. Я вот теперь эту книжку, у меня есть книжка про Крапиву, а там же Крапива воевал против религии, религийные речи писал такие вострые, хлесткие, Библию и так далее. Я все это нахваливал, потому что мы лечили тогда, что официально лечилось, что религия это темрошальство, это, так сказать, поползло, одним словом, самое великое зло. На самой справе религия это духовность, это сфера духовности, и надо помогать жить человеку. Ну так вот, значит, я хотел сказать, что як я вучыўся ў педвучылішча, а я канчаў Магілёўскае педвучылішча. Мы тады жылі, значит, в інтэрнаце, там ацяпленне было слабае, дарэчы, жылі ў падвале, дзе там казалі, што немцы дапытвалі гэтых самых вязняў. Ну, падвал быў такі магутны, моцны, и те вязни нам не снились. Спали мы там нормально. Но холодновато было. Поэтому мы сделали там печку такую, значит, цеглы там набравши на этих руинах, и топили ее. Выставили там трубу, куда-то вывивши мусить. Одним словом сделали эту печь. И тогда, значит, мы вот что глядели. Давали трохи дров там нам и официально, но те дрова казенные сырые, как завсёды казенные что-то не так. Их маловато было. Правда, мы старались трошки и добавить. Значит, там было такое узкое окенце, и можно было в то окенце пролезть. Я был самый малый, то мне туды, мне выходило лазить туды. И лазил я таким чином, грех тут был, значит. Трохи таким чином до казенных дров добавляли еще казенных, но маловато все равно. А потом мы, значит, глядели, что в неком месте лежит такое сухое бервенье, не тяжкое, потому что оно не толстое, и, значит, сухое. А сухое бервено, оно довольно легкое. Значит, и там двоих на плечу, один там, и здесь и хоть бы хны, как с этим, как с гарматным стволом. Вот оглядели мы этот домик, и сягаем, и, значит, и палим рубки там, значит, а там же мы и варили и страву некую в этой перце, какую сами сделали. И вот кайфуем, значит, ну, Господь Бог нас покарал. Чему покарал? Потому что это был дом попов. А значит, мы что сделали?
Вот так жубку-то напалили, а потом на плиту ставили же и обуток свой сушить. Ну, так, значит, так напалили, что обуток это там загорелся. А у меня были валенки. Валенки были, а валенки, знаете, они подгорают довольно хутко. Одним словом, подгорели. А мне мать не выстрелилась этой валенки, там ее трохи волны было, и она, значит, на этой валенке выстрелилась. А уже других нема. Так у меня подгорели эти низы, подошвы сгорели, значит. Ну, тогда я что мусил сделать? Я взял старые подошвы, с других уже стоптанных валенок, пришил новые подошвы, там як там отбывалось. Ну, все добро было. Але где не появлюсь, одразу видно, что Бугаев был. Чему? Горелым пахнет. Так что давайте подякуем Дмитру Яковлевичу. Дякую вам. Ёсць чым ганарыцца сям'і. Жонцы літаратуразнаўцы, моваведу Ніне Дзмітрыеўне, якая шмат гадоў працавала ў Інстытуце мовазнаўства Беларускай акадэміі навук. Заўсёды добрым словам згадваюць Дмітрія Яковлевича і яго вучні. Я не памылюсь, калі скажу, што для Дмітрия Яковлевича Бугаёва крытыка – гэта і прызванне, і высокае служэнне. Чалавек, які ўсяго сябе прысвяціў крытыцы, справе свайго жыцця. Я таксама яго вучаніца, якая выйшла з-пад яго крыла, якая вучылася на яго працах, вельмі мудрых, удумлівых. І яшчэ хочацца сказаць, такіх працах, якія заўсёды былі не безаблічныя, а перадавалі асабовасць гэтага чалавека. Ён сапраўды крытык з вялікай літары. Чаму крытык з вялікай літары? Таму што крытыка яго была вельмі напружаная, эпахальная, которая пераказала бадбады ўсе моманты вострыя нашай эпохі, той эпохі, якую ён прадстаўляе як крытык і пісьменнік. Дзіўна, але вот не знаходзіцца сапраўды тая першая фраза, якую бы можна было пахарактарызаваць, што такое і хто такі Дмітрий Яковлевич Бугаёў. Не толькі для мяне, але для многіх, каго ён вучыў, з кім ён працаваў, з кім ён працуе, з кім ён ідзе поруч па жыцці, бо гэта універсальны чалавек. І мне здаецца, што вот калі лічыць, што кнігі, што сам чалавек складваецца з тых кніг, якія ён напісаў, а кнігі складваюцца з яго духоўнага жыццёвага вопыту, то своеасаблівая квінтэсенцыя, кніга, якая мае назву «Служэнне Беларусі», гэта цэласны эпіграф да ўсёй дзейнасці, да ўсяго жыцця, да ўсёй творчасці, да ўсіх актаў грамадзянскіх, жыццёвых, чалавечых, адносіцца поўнасцю, як падкрэслю, як эпіграф да самога Дмітрия Яковлевича. Ну, а мне асабіста, аднаму з тых, хто быў выхаваны, я выйшаў з семінара Дмітрия Яковлевича, і мой творчы, жыццёвы, прафесійны лёс быў пазначаны, перш за ўсё, крылом гэтага семінара, і на крыле гэтага семінара я станавіўся як навуковец і, конечно ж, як чалавек. Мне заўсёды вельмі радасна бачыць усмешку, незвычайную, жыццядайную, жыццялюбную усмешку Дмітрия Яковлевича, яго погляд, яго вострых, праніклівых вачэй. І заўсёды з агромністым захапленнем перачытваю напісанае ім, бо напісанае ім застанецца. Сваё 75-годдзе Дмітрий Яковлевич сустрэў бадзёра і энергічна, з новымі кнігамі, з новымі творчымі планамі. Чалавечая добразычлівасць, здаровае пачуццё гумару і жыццёвы аптымізм, мабыць, з гэтых састаўляючых складаецца сакрэт працаздольнасці і прафесіяналізму гэтага выдатнага навукоўца і цудоўнага чалавека.